На шчасце ці, на жаль, наша жыццё не стаіць на месцы. З кожным годам развіццё грамадства ідзе ўсё імклівей. Паскараецца рытм, павялічваюцца аб'ёмы спажывання, адбываецца пераацэнка каштоўнасцяў. Як у пагоні за матэрыяльнымі выгодамі не страціць самае светлае і святое, што ёсць у чалавечай душы? Як у мітусні будняў не размяняць галоўнае на грошы? Тэма даступнасці мастацтва і стварэння ў грамадстве ўсеабдымнага культурнага асяроддзя даўно хвалюе ўсіх неабыякавых да будучыні нашай рэспублікі. Часам яна знаходзіць настолькі нечаканыя рэалізацыі, што ад іх захоплівае дух. Унікальная ініцыятыва Нацыянальнага цэнтра сучасных мастацтваў і кампаніі А100, якая атрымала яркую назву «Арт-запраўка», стала якраз адной з іх. Самой справе мастацтва оно напаўняе ўсё наваколле горада і краіны. Таму мы вырашылі, што, мабыць, і запраўкі, як пляцоўка, якую мы распалагаем, павінна таксама адлюстроўваць твар сучаснага беларускага мастацтва. Да самай восені 46 палотнаў 15 сучасных беларускіх мастакоў набылі зусім новыя і нечаканыя пляцоўкі, размешчаныя ў павільёнах заправачных станцый А100. Кожная з 6 абраных аўтазаправак стала адзінай у сваём родзе выставачнай залай з асаблівай стылістыкай і каларытам. Аднім з аргументаў у пользу таго, што гэта добры выбар, стала тое, што запраўкі працуюць 24 гадзіны ў суткі і яны адкрытыя для ўсіх грамадзян, якія знаходзяцца побач. Якім жа ўбачыць твар сучаснага беларускага мастацтва наведвальнік, які, зайшоўшы па будзённым справам, акунецца ў невядомы і чароўны свет жывапісу. Яго сустрэнуць мяккія, прыглушаныя фарбы гарадскіх пейзажаў і дзёрзкая кантрастнасць мадэрнізму, знаёмыя паўсядзённыя вобразы і вострыя грані абстракцыі, неверагодныя сюррэалістычныя ператварэнні і казачныя светы, падарожжа ў гістарычнае мінулае і кранальныя партрэты. І нават калі імёны Леаніда Шамялёва, Романа Заслонава, Владзіміра Тоўсціка, Ганны Селівончык, Васіля Касцючэнкі і яшчэ 10 сучасных беларускіх мастакоў хтосьці ўбачыць упершыню, то іх працы раскажуць не толькі пра творчасць канкрэтнага майстра, але перш за ўсё пра тое, што такое прыгажосць і натхненне. Раскажуць пра іх сілу, далікатнасць і загадкавасць. Дарэчы, кароткая інфармацыя пра мастакоў і іх палотны размешчаная на стэндах разам з карцінамі, а арганізатары выставы маюць усе падставы меркаваць, што праект «Арт-запраўка» зробіць паўсядзённае жыццё больш яркім і шматгранным і, можа быць, пракладзе камусьці першую сцяжынку ў свет прыгожага.